Гэта найважлівейшая дзяржава ў гісторыі Еўропы. Перш за ўсё запамятайце гэтыя межы. Яна ідзе ад Нідерландаў праз сучасную Бельгію, Нямецчыну, Францыю, Швайцарыю да Італіі. Цяпер паглядзіце на гэтую мапу найбольш развінутых рэгіёнаў Еўрасаюза. Гэта называецца вялікі блакітны банан. На гэтай мапе ён ружовы. І гэта найбольш развінутыя рэгіёны Еўрасаюза, якія даюць яму 20% ўсяго яго ВВП, пры тым, што там жыве ўсяго 4% насельніцтва. І як вы бачыце, тэрыторыя вось гэтай дзяржавы, яна менавіта і займае тэрыторыі таго, што зараз мы называем гэтым блакітным бананам. То што гэта была за дзяржава? У 8 стагоддзі памірае Карл Вялікі, і ягоныя нашчадкі падзялілі ягоную імперыю на 3 часткі. Падзялілі яны ягоную дзяржаву на заходняе франкскае каралеўства, тое, што зараз стала Францыяй, усходняе франкскае каралеўства, тое, што стала Нямецчынай, блакітнае тут, і вось гэта пасярэдзіне, гэта сярэдзіннае франкскае каралеўства, або, як яго потым пачынаюць называць, Латарынгія. І Латарынгія на самой справе існуе менш за ўсе гэтыя каралеўствы. Лотарынгія памірае разам з сваім першым каралём Лотарам. І на гонар гэтага Лотара фактычна гэтая Лотарынгія і называецца. Пасля смерці Лотара ўсё гэтую дзяржаву паступова па кавалках разбіраюць альбо ягоныя нашчадкі, альбо ягоныя родзічы, каралі будучай Францыі, будучай Нямецчыны. І ўсе гэтыя тэрыторыі фактычна стагоддзямі з'яўляюцца палямі бітвы паміж французамі і немцамі. І ў той ці іншай ступені лавіруюць паміж абодвума бакамі. І тут жа ў наступнае стагоддзе пачынаюцца найважлівейшыя працэсы гісторыі Еўропы. Бо менавіта тут, шмат у якіх рэгіёнах, узнікае сучасная форма самакіравання, якая прыводзіць да развіцця сучасных інстытутаў капіталізма, дэмакратыі. І найважлівейшымі часткамі вось гэтай былой Лотарынгіі, безумоўна, з'яўляюцца поўнач Італіі, дзе фармуюцца сучасныя эканамічныя сістэмы, сучасная форма такой дэмакратыі на гарадскім узроўні, і Нідерланды, дзе адбываецца то же самае. Менавіта ў гэтых месцах генеруецца найбольшая колькасць каштоўнасцей у Еўропе, і менавіта таму Італія такая багатая, бо тут не было фактычна такога нармальнага феадалізма, тут было такое поўнае самакіраванне. І ўсё гэта фактычна ўзнікае проста таму, што нашчадкі Карла Вялікага дзеляць ягоную імперыю, і пасля смерці Лотара складваецца такі вакуум улады частковы ў некаторых з гэтых мясцовасцяў. Сюды ж, дарэчы, укладваецца і Швайцарыя ў гэтую тэндэнцыю. Таксама адна з найстарэйшых дэмакратыяў Еўропы.